А ноччу сняцца рэкі Беларусі, і нават назвы іх, што чысты гук нясуць. Інакш ніхто іх звацца не прымусіў, як Шчара, Нёман, Прыпяць, Друць. Крануўся лёд, чаромха губіць свет, а там і вялы ліст на плынь халоднай хвалі. І журавы пайшлі за сонейкам услед. Ужо як дробны шрот, і не чуваць прапалі. І ў сэрцы мужным новы лістапад, а пасмы касмылі пакутлівых віроў пад тоўшчу лёду паляглі. І ўсё жыццё не інакш, як змена дат. Ды ў рэчышчах старых сярод снягоў плывуць надзеі новай караблі. Нявольнікі сваёй душы, дзеля чаго аберагаем пяшчотны бляск жывой зары над непахісным небакраем. Радзіма, дзіўны водар траў над Шчарай у чмяліным гудзе. І кветак іншых не прызнаў, і спеў заўжды адзіным будзе. Тут, толькі тут, дзе вольхаў рад над нетаропкай вадою, і май надзей, і лістапад над пасівелай галавою. Былых ахвяр няхай граніт, паліраваны аж да ззяння, бярэ на скронь халодных пліт ужо толькі яснае світанне. Не напалоханы нічым сарочы крык кустоўе будзіць. І так, з няведамых прычын падзякай напаўняе грудзі. Свіцязянская. Эпіграф. Калі навагрудскі ўбачыш прасторы, ракітнік разгалісты нізкі, каня супыні ля плужынскага бору, каб глянуць на возера зблізку. Адам Міцкевіч, Свіцязь. А за парэччам гонкія хвоі, вольхі да хмар, і праз ляшчэўнік промняў сувоі коціцца ў яр. А ўзбоч парэчча не засоннік, бор пры сасне сасна. Калі адна з іх выйдзе на тоні, дастане дна, адлюстраванне ўзнёслай кроны ва ўлонні вод, зачараваны пошумам звонам замрэ чарот. Пане Адаме, стыль легкаважны, аднак прабач, я і не лірнік балючы сярмяжны, і не сурмач. Вузкі палетак, дробнае зерня, ніва моя. Рог не затрубіць і не паверне туган коня. Адбушавала ў нетрах стагоддзяў. Лось ці алень на бераг нізкі смела выходзяць у белы дзень. Дужае цела, подых гарачы, лёгкасць хады. Ужо не забудзеш, ужо пабачыў, ужо назаўжды. Здарыцца часам з поўдня пачую, бура ўпарта брыдзе. Перачакаўшы гадзіну ліхую, дрозд перасвіст завядзе. А апошні раз па цёмным Басфоры паўмесяц плыў. Ты ж бачыў грэбень плужынскага бору і поўню сніў. Не мінарэта белага зяння, не кіпарыс, ліпы старое ў цёплым тумане, мяккі абрыс, бедны застенак, уціснуты долу, ростань вартуюць крыжы. Дуб свіцязянскі страсае жолуд на брук з парыскай імжы. А жолуд прарасце вясной упартым парасткам лагоды, і будзе дуб высокі мой вартаўніком маёй гасподы. Сплыве благое, цішыня такая, ўсё вакол абдыме, як быццам не было і дня грымотна гулкага над імі.
Драчыны крык начы спакой не пераб'е ў лугах зарэчных, а нехта ўзніме позірк свой у лісце кроны векавечнай, і ў роўным месячным сяйве размеранна кладуцца цені, магчыма, зноў перажыве неабвяргальны сэнс імгненняў, калі ва ўладзе ціхіх дум не лічыць сэрца дзён пражытых і ў непаўторны светлы сум няўдачы цішынёй спавіты. Прыклаўшы да маршчын ствала шчаку гарачую, жывую, адчуе, што сама прыйшла хвіліна, так чакаў якую. Даўмеецца за небакрай, за моры тры хадзіць ці варта, каб адшукаць чароўны край, што сніцца так жадана ўпарта. Маўклівых дрэў затоенасць жыцця, душу напоіць раўнавагай дзіўнай, а промні месяца не водсвет небыцця, надзеі светлай бляск прызыўны. Прысвячаецца Міхасю Шостаку. За белалессе заходні вецер, цяжкія гоняцца хмары. Раз-пораз рвецца, дрыхотка свеціць, і побач пярун ударыў. Але прагоніць, з'явяцца, гінуць, гракоў над пагоркам кідае. Праз попел сетку блакіт закінуў, ды чорна над небакраем. На самых нізкіх глухнуць акорды, а шлях з ясна-шэрага тканы. Цягніся хмарнасць з нарвежскіх фіёрдаў далей на мыш лебяжаны. Пераглядайся ў старых разорах, поўных жывою вадою. Прысвячаецца Алесіку. Там за вадою светлыя пяскі смугой ліловаю закрыла, узняўся вецер, мчыць на прухкіх крылах і пляжыць лазнякі. Убівае ў небасхіл ружова-белы штых маланка бліскавіца. Яе не ўтаймаваць, прад ёй адно скарыцца, і сош сівы прыціх. А наш маленькі спіць, перамагло, нясе па хвалях сну крыштальнае вясло. На захад сонца ішло, як радасны асілак, і рукі матчыны, і лёгкай хмаркі цень, і напалохаў чмель, і крапіва ўкусіла. Які шчаслівы і бясконцы дзень! Прысвячаецца Святлане Жудро. Царская корона, жоўтая лілея, прухкіх 6 пялёсткаў полымя вянок. Свеціш апельсінам, журавінай тлееш, як заваражыла, адганяеш змрок. Вертыкаллю гордай, насустрэчу сонцу, узнімаеш келіх чэрвеньскай расы. Ноч с уцішнай скрыпкай, бубнам дзень бясконцы, рэха гаманкое, птушак галасы. Белую трымалі у гербах магнаты, неслі паланіўшы на сваіх сцягах. Ты на вольнай волі, каля ўбогай хаты, між карчоў ольховых на 7 вятрах. Тварыкам дзіцячым ля халоднай шыбы, яркасцю прызыўнай нечакана ў снах, знакам пуцяводным роднае сялібы, пад дажджом няўступлівым на 7 вятрах. Век зусім кароткі, зноў халодны вецер ладзіць пераборы ў бадыллі сухім, соннай мухай кружыць успамін аб леце, шаракрылым шэршнем адгалосак зім. Сонны спакой неглыбокай вады, звонкія россыпы лотаці. Крок прыпынілі, у брод ідучы, вольхаў празрыстыя постаці.
жоўты на чорным, зялёны з травы, парасткаў новае брацтва, чысты, праўдзівы і малады. Стрэліся і не расстацца. Ды мімаходам дабранач прастор, памяць усё захавала, тонкага голля спакойны дэкор, водгук шчымлівы, ці мала. Захад размыты на срэбным кармін, слуп з нерухомаю птушкай, вырай змарыў з тых заморскіх краін, вечар лагодны загушкаў, гоніць нястрымны Эрфурт Масква, дробязь паўстанкаў мінае, крышыць з фумата сканаўшага дня над засынаючым краем. Колькі ж яшчэ на вакзалы спяшаць, месца выпытваць па касах, зрокам праводзіць, а сэрцам вітаць свойскія краскі пад насыпам. Днём даўжэзным намуляўшы ногі, прытаміўшы і думкі зрок, дабіваю астатак дарогі. Недалёка ўжо спорыцца крок. Недзе гусі крычаць, не, хутчэй пераклік цеплавозаў далёкі. Пільны позірк бяздонных вачэй, пробліск дробных агнёў адзінокіх. Прахалоду спагадай нясе, лоб кранае вільготным павевам, і па кроплі губляеш сябе, як лістоту нябачнае дрэва. Суразмерыўся крок, павяла каляіна, як колішнім трактам. Тут спыніся, дарог больш няма, што было, всё паглынута раптам. Ночы верасня, дужы сусвет, хмары збыў і спакой рассылая. Зор шляхі і арбіты планет завяршаюцца над небакраем. Ты адзін на бязмежнай гары, толькі рух каб адным намаганнем дакрануцца касмічнай зары, перакрэсліць усе існаванні. Ды плыве ад халоднай зямлі у прадонні прасторы сабраны пах надоячы ўзнятай ралі, боль старой незагойнае раны. Як узняўся, ляці ўсё вышэй, усё лепшай шукаючы долі. Не сыходзяць упарта з вачэй луг бацькоўскі і матчына поле. Дорожныя гравюры. Частка першая. Дробныя рэчкі і ручаіны, праекцыі жыццяў людскіх. Ці ж не падобны? Ты, лясная, ціхая, з чорнай вадою, якраз моя. Кіламетры, гадзіны дарогі, фільматэка наўсцяж бясконцая краявідаў рэальных, прывычных. Вось ён, аркуш класічна дакладны. Далягляд адступае з паваротам чарговым, расступаецца лес у бакі, і між вольхаў маўклівых бруіцца нячутна пятлянка, непрыкметная рэчка моя, чыстай халоднай вады, прагны глыток. Паварот. Меркне колер на шапках дрэў, дзень дагарэў, мох і ржавая асака. Смягнуць вусны не дачакаліся так патрэбнага ім глытка. А яна па кручастым рэчышчам не спыняе хады ў акіян. Дорожныя гравюры. Частка другая. Каляровая літаграфія. Эпіграф. Цямнее край зубчаты бору. Максим Богданович, слуцкія ткачыхі.
Зноў случчы навакол, як стол, ні буйных рэк, ні гор, ні вадаспадаў. Бясконцы шлях, заціснуты ў асфальт, маўклівасць дрэў старых і маладых прысад, задзірыстасць у кронах зухаватых. Ля плыткай сажалкі размораны жывёлы гурт, дзядоў пры кепачках і пугах двое, сабака брудна-белы, ад пылу пасівелы. І пругкім мячыкам падскокваючы спраўна імчыць да іх сцяжынай праз тарфянік хлапчук з пластмасавым бетончыкам і торбай. Шарэе хмыз, сінее бор далёкі пад сферай чыстага ды вялага блакіту. О, тонкі майстра, толькі меланхолік пракладваў колер. Каторы раз, ці не апошні, бачу, яшчэ заплачу. Дарожныя гравюры. Частка 3. Разрэзаны аркуш. Лянотны думак ход, закалыханы рухам, як тым жытнёвым шумам, як шелестам асін, ці стракатаннем конікаў наперабой у траве сухой, разломлены ушчэнт, ураз. Мігалкаю па восі ўздоўж, выццём сірэн наўскос па ўсёй дыяганалі, наскрозь за гарызонт, і ў марыве прапалі. Няшчасце, знак бяды, і мёртвы сіні пробліск маячка сігнальнай кветкі штучнай балюча па вачах. Фінал без фіналіста? О, дзьмухавец, дакладнасцю прывабны, бездапаможны, ужо на аркушы з 2 палавін. Дарожныя гравюры. Частка 4. Спадчына. Беглы эскіз. Эпіграф. Завецца ж спадчына мая усяго старонкай роднаю. Янка Купала. Спадчына. Хаты знаёмыя вёсак далёкіх, пыл над гравійкаю, малакавоз, новы пасёлак, стандартныя блокі вольна рассыпаў між рэдкіх бяроз. Луг, пералескі, узгорак чупрыніцца грыўкай ядлоўцу, дзе травы ляглі. Мост прагрымеў, і аб'езду суглініца рана спрадвечная смяглай зямлі. Дзед са старою сваёй прыадзетыя межамі шпарка прастуюць на шлях. Тварык бабулін усмешкаю лета, хустка ў ружы на дробных плячах. Як мроя аблічча тваё выплывае, ля вуснаў пальца вымоўны жэст, маўляў, прамаўчы, бо надзея слабая пераказаць безназоўнага змест. Ціха усміхніся, няхай мітусіцца кнігаўка з вечным пытаннем сваім. Узбілася долу. Так падаем ніцма у цяжкі сваёй гаркатой успамін. Дарожныя гравюры. Частка 5. Час і яго бег. Дрэў вялікіх маўклівыя вежы. У іх размешчаны пацеркі гнёздаў і насельнікі, у пер'і істоты, у пер'і чорным, шэрым і шызым. А пад пер'ем маленькія сэрцы. Век кароткі, слабейшыя гінуць чыстым досвіткам, з болем, вядома, ды без жалю, прыроды літасць. А над вежамі
часу вялікасць калібруе няспынна гадзіны, топчам дол, гонім у спраўных машынах. Ды прайшла сябе хура, калмацячы ліп і клёнаў гнуткія стрэхі, чарапіцу цярэбячы дробную, ліст дубовы. Толькі-толькі згушчацца сутонню, і пара адпачыць краявіду. Прамільгнулі маўклівыя вежы і ледзь бачныя пацеркі гнёздаў, дзе зліліся ў адно задуменна лісце, гнёзды, стук сэрцаў маленькіх. Зноў туды, у непадробную сінь, так спакусліва цягнецца зрок. Зразумей, і надзею пакінь, што знайшоў праз будзённасць дарог. Выбягаюць асіны наўпрост, галізна і ліняласць кары. На атласы крамянасць бяроз, сонца нізкае позняй пары. Перасвіст развітальны шпакоў, непазбежнага радасць і сум. І аддаць усё, што маеш, гатоў, за звычайны пад лесам валун. Прыпыні, брат, ніколі яшчэ я ў баку ад гравійкі не быў. Не скарбаў шукаем, волі, каб новы ўявіць абшар, узлятае на пяты да болю уціснуты ў сталь ікар, і гіне ў полымі лютым. І феніксам стаўшы, і зноў рве прыцягнення путы, успеньвае ў жылах кроў. Ціхімі галасамі клічуць яго назад, шолахі перазвоны, пошум старых прысад. Недзе ў бездані золак першую птушку збудзіў, і расцвітае золатам трава зямлі дзівасіл. Медытацыі. І прытупіліся пачуцці голаду і смагі, ляжу ў духмянай цішыні. Зноў праявіліся і набіраюць бляску і адвагі яшчэ няясныя ды чыстыя агні. У вышыні не дзеля нас, бо сілай той непазбежнасці, з якой не саўладаць. О, нездарма дэдал маўклівы ладзіў крылы, паліла смага існасць апраўдаць. А пад гарою, дзе сяло на грудзе, вачам маім адсюль нябачнае ніяк, сабе і мне запальваюць іх людзі. Дар Праметея, пражывання знак. Под локтем мулкасць жвіру, прахалода, под пальцамі подсохлая на ветры поўсць зямлі, памлела зелля. Ці не з той нагоды медытаваць са мною з'явы паплылі, і чайкі падаліся з возера на Нёман да водмеляў начлежных. Час і мне не блізкі шлях, і думка падсвядома пясчанаю дарогаю пад зорамі вядзе. Да раніцы далёка, не стаміцца, грудзям дасць сілу подых роднай страны. І будуць клікаць таемныя зарніцы, праводзіць таямнічыя, як вечнасць, кажаны. Ночка хмурыла хмар брыво, сон з павекамі стрэцца не мог. Трэці певень перасцярог, і адразу адхмарваць пайшло. Уміг суцішылася, маўчун мяккі палец да губ прыклаў, і з нацягнутых срэбных струн чыстай думкаю шэрань лягла пры народзінах шчырага дня.
Хто не пройдзе, стары ці дзіця, колькі хочаш зяння бяры. Дарагая моя зямля, солнца шар залаты. Присвячается Михасю Шостаку. Дзеля славы нязгаснай красы пацалункамі ліпенскай раніцы расцвілі ў першых днях касачы. Спакваля, на зары, на світанні. Сіла нашай зямлі перайшла праз карэнні ў тугія пялёсткі сінім жоўтым адбіткам святла, сцюжай зім пазалотаю вёснаў. Каб спявалі ў жаночай руцэ і каб новую песню складалі новы Альбрехт і новы Вінсент. Ну і ты, мой шаноўны Міхале, не скупіцца на колер абшар тым, хто ўбачыць, пазнае, адчуе. Апалі чакання аковы. Заняты адным суцэла, зноў цягнеш вырай чарговы на піну Басфор Дарданелы. Унізе поўня на ўсходзе нырцуе ў тонкія хмары, ды буйна зоры ўзыходзяць над вамі ў чорным абшары. На ўзлёт і парывам, не тлумам, і ўжо толькі смерць вас супыніць, крылы павяжа самумам ускрай аравійскай пустыні. Не зважыць, што вы, жывыя, на ўзгоркі бязводныя кіне, і зноў пераможа стыхія ускрай чарговай пустыні. Яшчэ раз, ужо каторы, вам дробным сіл не хапіла, жывое змяла без разбору сляпая варожая сіла, віруе шэрае пер'е над бурым каменнем бясконцым, ды шелест пясчанага зерня пад бельмам засмяглага сонца. А будуць чакаць пад Валожынам палі ў красавіцкіх туманах, і нехта штодзень заварожана будзе вышукваць старанна заіслачу ў небе абноўленым, аздобленым сонца каронай лёд дзіўна свабодны і роўны упартых істот нескароных. Присвячаецца Алесіку. Ты быў такі маленячкі, што толькі і мог расплюшчваць вейкі, плакаць і смактаць. А потым вырай быў, і зноў шпакі ляцяць шляхамі звыклымі вяртання ў перамог. На гэтай яблыні старой упершыню блакіт і золата пабачылі яны. Спазналі страх, ламая, як і сны, пярун-язычнік саду цішыню. Гарыць паўднёвы найяснейшы крыж, ці ж меркне нам палярная свая. Хадой нячутнаю ў росах ноч прайшла. Ты да мяне усміхаешся, не спіш, і новы дзень чакае ля дзвярэй. Расці, маё сцябло, расці хутчэй. Дзяўчынка ў пейзажы. Як зложыцца яно, тваё жыццё? Табе яшчэ і 12 няма? Ці памяць зберажэ тваё імя, ці адашле ў небыццё? Цяпер ты увесь існуючы абшар, далёкі грому хор, пужлівасць бліскавіц, пах скошанай травы, рамонкаў і суніц, аераў гарката і пераменнасць хмар. Ты птушкаю ляціш, і смех твой наўздагон. Усё туліцца к табе ў радасны палон. Дзень зіхаціць, як страказы крыло, мелодыі рытм вышэйшага настрою. Хай будзе ён тваім. Яшчэ ніхто не зладзіў з доляю людскою.
Ноч ты зорная, з небам высокім уз'яднала зямлі берагі. Дзень мінулы, які ўжо далёкі, той, што прыйдзе, такі дарагі. На запясці жыцця ані знаку, пульс у скроні даўно перайшоў, шле паморзае прывет і падзяку з тых людскіх і даверлівых слоў тым, хто ўпартасцю волі ў дарозе, хто спяшае ў нязведаны шлях, каб не ўпасці вам ніц у знямозе, каб спагаду сустрэць у вачах. Ноч ты зорная з небам высокім, рэха прывід у далечыні. Адліжна, трывожна, зацята за кроны чапляецца дым, і посвіст антэнаў напятых намерам няйначай благім. Праз ноч да 4-й, да 5-й развязкі ўпарта чакаць, затопіць, залье узурпатар, драты так панура рыпяць, а мо раскалолася б неба, хай колкасць сусвету сплыве, праб'ецца ледзь бачная вега, дрыжаць і свяціць пакрысе, каб шарай гадзінай рання праклаліся зноў рубяжы. Першы снег — беспрычынная радасць. На гарачыя вусны рабін пацалункі холодныя градам, смех таропкі ад гнуткіх галін. Стынуць пальцы, падступна халодзіць прытуманены шэранню стан. О, спрадвечна салодкі падман, ты чаканне, сумненне ў разводдзе. З кузні звон перастукі, бунтуе ў гулкім горане полымя шар, ды абняты дрымотай абшар над уласнага сэрца не чуе. Будзе ноч насцярожана светлая, сілуэты лічыць збоч дарог. Гэта, мусіць, апошні ўжо снег сакавіцкай халоднай усмешкай абагрэў вузкі просмык застрэшка і шурпатую шыфернасць стрэх. Дрот звычайны, як шнур дарагіх, дню будзённаму збытных карункаў, а галіны ў чэзлых рыштунках нібы ў кветці ўсіх вёснаў былых. Падказаў успамін дарагі, гэта нашы бялелі снягі. Пазаўчора ў скрай палігона з-пад счарнелага лісця старога я выкопваў сцяблінку зялёную і цішком віншаваў з перамогай. Трыпціх, частка першая. Дзе ж тыя качары, чапля сівая ў ранішнім цёплым тумане? Хмара суцэльная, полаб без краю, як безнадзейнасць чакання. Цьмянай ружовасцю трапяткою вока і думкі лагодзіць, чуласць сустрэчы неба з вадою там, дзе ўжо сонца ўзыходзіць. Мо як на грудзі адны і даволі пробліск найменшы не свеціць. У голую шыбіну, голае голле, нізкі пранізлівы вецер. Трыпціх, частка другая. Бачу нарэшце, белыя мухі, о, замельгалі, дружна пайшлі, мо пасланцамі гульбы завірухі да перамучанай грэшнай зямлі. Тракі стальныя, грузныя колы, хуткасці прагнай нястрымны цяжар. Зноў за ім жыла ўпарта наўкола з перанасычаных вільгаццю хмар. Досыць брысці па размытых разорах, нават і ў думках, ці знойдзецца сіл. Не адгукнецца спагадай прастора, хоць яе кляў бы, хоць шчыра прасіў. Трыпціх, частка трэцяя.
Сеются крупы бялюткі, ладзяць сініты пад аснову святла, лёгкім абрусам у росчырках гнуткіх стелюцца на непрыбранасць стала. І ўсё яснее, і сустракае воблікам новым знаёмых з'яў. І промень першы з-за небакраю раптам прабіўся, але прапаў. Ды адбылося у хвілю такую, што незваротнаю явай прыйшла, хвалю ўздымае, следам другую, ужо нястрымны прыліў святла. Сыпле і сыпле белае рэчыва, прыступам хмары пайшлі. Памяць слабая моя чалавечая, як тое зерне ў рэллі. Цёмны бруснічнік, холодны, голы, змоўк ці размовы вядзе? Вы, што не маеце гучнага голасу, ці не замерлі ў бядзе? Дзіўны зварот, недарэчнае мроева, пошукі казачных сіл? Ах, на зямлі ды нямала, што скроена на нештодзённы капыл. Дробныя кветкі, маўклівыя людзі, што не чарот, вастрыё. Перабаліць мне, а вам не прыбудзе. Пойдзем усе пад куп'ё. Толькі як стрэну сваю ўжо часіну, яснасць і велічны змрок, убачу яшчэ раз усё, што пакіну. От, проста так, незнарок. Выдму сухую чаборам палоніць, крэмня па ёй дзе-нідзе. Ліпенем вузкія пахнуць далоні, вочы ў задуме паўсне. Мост далячынь, як прыгожае дзіва, дугамі ўскінутых крыл. Крок і адзін па краіне шчаслівай. Гэй вы, з прыжыццёвых магіл! Ціхі і чысты блакіт нават вачам балюча. У долах бык лічнікі ўбіты, з-пад снегу мёртвае сучча. Хромам і умбраю сосны праз насцярожаны іней. Гіля рэальнейшы посвіст у зачараванай краіне. Бездань бясконцасці холад, подых холодны сусвету і мяккае зянне наўкола песціць свяціла планету. Ах, непрывычныя словы! Лепей зямля под ногами, у лужинах солнца обновы, и при дорозе той камень, и смутком засмужены веи, позірк астатні, расстання, захад без кроплі надеі, паўночы глухмень, світанне, дзень новы, боскі амаль што, глюк Крейслер, мелодыя тая, што дзеля нас завітаўшы, кліча над грэбнем хвалі і пераможна вітае. Слепіць сонца бляск на лужынах ручаінамі павязаных, а надзея зноў засмужана абяцаннем недаказаным. Мчыць планета, зоры лушчачы арбітальнымі цяжамі. Кім жа, ды калі запушчаны у бясконцасць мёртвы камень? Дык спяшай, вада вясновая, у акіянах растварыцца, мы ж слабыя прад замовамі, і ўсё тая ж постаць сніцца, і не ўбачыць пільным зрокам, зразумець, адчуць з палёгкаю непаўторны почырк крокаў, злучаных хадою лёгкаю. Вечар контураў размытых, у бяздоннасць гулкай лейкі сыпля шрот хвілін пражытых забыякавасцю нейкай, забыякавасцю нейкай.
Калі праскочыць чарада надзённых спраў, а ноч няўхільная над краем паплыве, каб з тому зняць, якую дзень прыняў за плугам ідучы па баразне, ці гонячы срабрыстую смугу хваль далікатных па жытах, пакінь парогі, хатнюю нуду, спяшай пад млечны шлях. На поўдзень коціць з бездані рака, як россып рос, не замуціўшы велічную плынь. Сцябло ля ног, над лугам лук стральца, устаў ён, цецяву абтрос, напяўшы вобмацкам удалячынь. І прамінула былое з ветрам, а мо з веснавою вадою, чародамі качак засокавых нетраў, мо думак маіх чарадою. Як і ад веку неба сінела, так вечна сінець яно будзе. Маё аджыве і рассыплецца цела, іншыя пройдуць тут людзі, дзе ездзіў багаты і ясна вяльможны, не ўмеў не па-панску ні кроку, і белыя рукі, і ўзнёслыя словы. Астаўся гасцінца ўзмах пераможны, шарэе на досвітку, свеціцца ў змроку гэты гасцінец вясковы. Прысвячаецца Міхасю Шостаку. Цякуць гады, і час уплынь нясе всё новую вясну, як і мяне з табою. Ты ведаеш, і я перад сабой не ўтою, што набліжаемся да мэты пакрысе. Адным з найдзёнкаю, а іншым горкай згубаю. Ператасуецца з гадамі ўсё, нібы калода карт. З кахання лёгкі ці нікчэмны жарт і недарэчны фарс з работы любай. Ты што? Вось жнівень дабівае дні, і хутка астры дацвітуць на карані. І неба пачало хіліцца долу. Твар месяца зліняў ад смутку і турбот. Быў сёння першы павуціння лёд, спакойна ўпэўнены, хаця яшчэ і кволы. Эпиграф. Ветер всхлипывал, словно дитя, за углом почерневшего дома. Николай Рубцов. Не зачакаліся восені. Запар, который день, ветер кватэру просится, дрохка по шибах вядзе далонями мокрыми шэрымі. Будь человеком, пусти, а мы зберагаем кватэры, надзейныя ў нашым жыцці. Поэзией даўняй старымі старонкамі пахне паркетны воск, у вазе крыштальнай рабіны гронкі, набыты ў Лейпцигу босх. Скардзіцца нехта? Гэта ж далёка той жа ветер за моцнай сцяной. З цыферблата табло электроннае вока аглядае наш слаўны пакой. Радасць вясны ці заўважылі? Някіткі жаночы твар, і ветер яшчэ не хлямяжы, таўчэцца між кронавых хмар, і сквер той і голы, і мокры. І ў сэрцы зімовы спакой надзейна бароняць шырокія вокны шкляной дубальтовай бранёй. Не ацанілі звонкага лета? Хіба прайшло стараной? Чырваню гронкі душа падагрэта, ветер жабрак за сцяной, соку паўднёвай лазы памяркоўна ў тонкае чыстае шкло. Незамутнёны сон будзе роўным, заўтра ўжо сёння прыйшло. Восень. Прысвячаецца Дмітрыю Шчаснаму.
Кастрычніцкая яснасць, як праз шкло, прамытая не раз да таўшчыні належнай, і льецца створанае вечнасцю святло, сатканае з журбы і радасці бязмежнай. І песні горнуцца, бы ветразі плывуць у словах, знойдзеных і сказаных другімі, і спее уласнае: збірай і не забудь, што так пяецца толькі між сваімі. І пракрадзецца досвіткам туман нямы, абдыме кветку кожную і стан яліны дужай. Шчакаўшы раніцы, пад сонца пойдзем мы, зямляк і суайчыннік, шчыры дружа, адчуць, як у гаі з бяроз, з ляшчын, засін страсаецца цішком пад кірзавыя боты начышчаная медзь, прынадлівы кармін, нейтральнасць блякласці пры кроплях пазалоты. Спакой і цішыня не маюць меж і мер. Ахейцы сінявы такое не сустракалі. Халаднаваты клімат. Быў бы свой Гамер, калі яны руна яшчэ і не шукалі. А нам элегіі, санеты. Конь сівы барвовым захадам ружова фарбаваны. І гэты вось кастрычнік, залаты, да дробязей знаёмы, зноў жа нечаканы. Быў млын калісь, праз рэшткі паля ў лье, у нізкіх берагах рака струмень халодны. Спрамляюць рэчышча, чакае тут яе бетонная труба, над ёю мост выгодны. Падыдзем, пастаім, каб лепей ацаніць прыкметы навізны, наканаванай часам. Цякла, як сонная, тут пеніцца, бурліць. І зноў спакойная, пакінулі сам-насам. Зусім як чалавек, ды праз матора гук ён нашых разважанняў не пачуе. З навюткім кошыкам лазовым паляшук з-пад Пінска на Наваградак шыбуе, да тых грыбкоў, што ў кошыку ляжаць. Зяць прынясе, што кольбічы з сельмага, без кроплі ж той не быць, не гасцяваць, а доляе замучыць тая смага. Ах, колькі ж іх было, тых кропель, баразён, крывавых мазалёў, крыжа з дранцвення, поту, дажджоў заложных, каб буяў драсён і тых чаканых сунутых на потым. Шчасліва, дзядзька, унукаў падтрымай, хай доля мачыхай ніколі ім не будзе, а розных там хвароб, нястач, непачаты край, а доляем, усю іх плойму збудзем. Зноў цішыня. А шэранькі біплан за хмару лепіцца ледзь бачнаю стракоскай. Над чорнай зямлёю чырвоных паходняў такі ненадзейны заслон, а вецер мацнее ад мора з заходняй і золкай паўночнай старон, ад тундры прасцёртай, спрадвеку панылай, з ахутаных снегам хібін імчыцца прудчэй, напінаючы крылы марозу і цемрадзі, сын нямеранай сілы, парывам шалёным з заходняй і золкай старон. У лісці барвістым узнёслыя клёны, ці ж гэта надзейны заслон? І моўчкі адзначым, што так павялося. Зашмат давядзецца зазнаць, бывае ў жыцці і апошняя восень, і дрэвы жывыя гараць. Дажджыць, але днее ў рытмічнасці кропель. І мы, як на службу пайшлі, пабачыць чырвоны ўсё яшчэ попел на шэрай халоднай зямлі.
Бывая ў памяці перабіраю дні, ці тені дзён змарнелых і бясследна, як зерня, што на глебе беднай не мела сіл падняцца і расці, прапаўшых для мяне і для людзей, бо перамолатых мізэрнасцю падзей, з дзіцячай роспачу знайду адзін, падхмелены, як сок з марозу журавін. Вясковай працаю прытомлены залішня, улёгся ён і сном каменным спіць, паклаўшы галаву на роснае крысо. Не варухнецца ліст, у венцер вішні заблыталася зорка, і глядзіць у цёмны двор і чорнае акно. Дзён маіх лепшыя дні, чэрвеня, лад і спакой. Май, красавік адплылі радасцю буйнай такой. Суток 100 доўгіх бадай, да зор вераснёвых яшчэ, так што пакуль не чапай смутак іскрыстых начэй. О, не заменіш нічым, ноч 3 гадзіны ў паўсне, дзень з хваляваннем маім, што паўнакроўна жыве. Дзе ж аглядацца назад, птушак імклівы палёт, лёскат імпэт аўтастрад, вецер, што б'е на вылёт, хлеб, малако і віна, хмельная кропля ў крыві. Як ацаніць ды спаўна дзён маіх лепшыя дні? Толькі сонца, сонца і неба, і роўны вецер з паўдня. Колас аддаўшы да новага хлеба, у роздум упала зямля. Цягліцы ўзрэзаных гоняў, ворыва, рунь ці папар, лена чакаюць сутоння з сумам настояных хмар. Ды грэе, і ясніца пожня на лёгкасць настройвае крок, і позірк валошкі апошняй заўважыш, ацэніш здалёк, і спеў навакол такі чысты, што ў небе шукаеш выток, а там толькі сінь і празрыстасць стамляюць разгублены зрок. І слухаеш, нібыта рэха святочных дзяцінства званоў, адтуль назаўсёды ад'ехаў, ды неяк вяртаешся зноў да сонечных плям на падлозе пачатку бязвоблачных дзён. Рэшткі саломы вывозяць праз павуціння заслон. Флёксаў купіны тлеюць, а змрок акрыяў, загусцеў, ападае. Да акорд і вянок, што не вяне і цвет не губляе. І цямней, і пара на дабранач сказаць тыя словы, каб спакойна заснула трава і дзіванны схілілі галовы. Нібы голас дзяцінства ледзь чутны, нібы пах несабранага мёду, і зліліся харалам магутным дні, калыскі, жніва, адыходу. Прыйдзе час і патоне ўначы, данясці, не згубіць, зберагчы. Праменняў сонячных апошні клін лязом алмазным голле рэжа, і ўжо нясумная сцяна ялін тутэйшых арабесак дзіўная мярэжа. Ля лесу коні, ногі ў малацэ, туман пайшоў, цішком паўзе імшарай. Як трапяткое птушаня ў руцэ, дзень ціхенька сканаў, цямнее тварам.
Ды весела ў роздуме сачыць, як разгараецца смалісты бок карча і дым, што сон снуецца па агні. А поплеч вогнішча вакол сядзіць маіх мужыцкіх продкаў грамада, і зорак грамада у вышыні. Понад тополямі без важкі белы пух, нястомнай ластаўкі праменчык чорны, палёт услед адбітак бездакорны на бездань сінюю і чысты белы пух. Дакладная дуга бетонных прас лаўрад, нібы магутнаю скінутых рукою, і ветрык міру, працы і спакою праз захаду разліў і тапалёвы рад. Аб чым цвіліць маленства ў гары, мне не даведацца, а ветру крокі не палічыць. Празрысты і далёкі ўжо месяц праявіўся ў гары, і ўсё цяплее ў грудзях ад чыстых гадзіны шарай дотыкаў празрыстых. Першая цёплая ноч, зноў я адчуць цябе змог. Месяца тонкі серп ціха на кроны прыплыў. І сонцу, і ветру, і ўсім лістоты яшчэ чакаць. Новы пачатак жыцця сокамі толькі пайшоў, пупышак мільярды зноў здужаюць стому зімы, і колер зялёны скрозь, нячутны ўздыме прыбой. Скупа гукі плывуць, аднак час і стома возьмуць сваё. Горад гучнасць сцішыў, прыцьмеў, дзень чарговы скінуў з плячэй. Птушкам сніцца яшчэ без гнязда першы сон на сваёй старане. Крылы помняць яшчэ пералёт, сэрцы б'юцца напружаннем тым. Месяц у галлі вастрыё прытупіў аб начны туман, ды і зоры мігцяць мякчэй. Як уладна кіруеш, ноч! Цёплы вечар, ціхая ноч, разрасліся даўжэзныя цені. Расцвітае нарцыс, не суроч. На нябесным скляпенні ураўнаважаны месячны бляск прападаюць драбнейшыя зоры. Прыглядзіся, яшчэ адзін раз свет сваё патаемнае дорыць. А праявы чужога жыцця маюць голас праўдзівы і гучны. Чуеш? Шэпча аб нечым зямля. Голас дзіўны, шчасліва пакутны. Затаіся, чакай. Зараз ветрык пачне перамешваць над кветнікам пахі. Прысвячаецца Міхасю Шостаку. Глянь, па бульбянішчы скрозь матчыны сляды. Як злепкі тых, што час даслаў з Пампеяў, адбіўшы прагна на гарачым глеі, каб засталіся явай назаўжды. Як ломіць у крыжы, да самых хмар няўступліва шнуруецца палоса. Самотнай птушкі крык ці песні адгалосак, і сонца стомлены ў паўнеба твар. А колькі трэба сіл, каб боль перамагчы, зло чэрствасці людской, ці дачакаць вясны. Не дачакала, з сёстрамі пайшла спяшаць з дакопкамі на тым нябачным полі. Няслі свае сцягі, работу да цямна, прышчэрблены капач і серп крывы ад болю.
Прысвячаецца Вячаславу Валынцу. Кінем усё і на досвідку едзем у дробнай хвалі губляць паплаўкі. Дальні бор і аблокі суседзі між драцін патанулай лазы. Цела светлае ў цёмнай кашулі цягне век свой крывуля вярба, і над грудам, дзе продкі паснулі, тлуміць ветрам кірмаш варання. Проці сонца іскрыць павуцінне, спеюць словы, убіраючы сінь. Хай мой голас тут раптам загіне, толькі ты, дарагая, не згінь. Сотня год, толькі кропля расы на спакойным абліччы тваім. Можа, слоў і збяру, каб злажыць песню тую, што вецер спяваў, калі радасці поўны імчыць над галовамі сцішаных траў. І хоць каліва тых, што ў сабе маюць сілу прыдбанага болю, калі скаргу над полем нясе ад зламанае ім жа таполі. Адыходзяць, ці вернуцца зноў галасамі далёкіх сяброў. Гарады беларускіх бяроз, вербалос ля санлівай ракі. Доўга буду гукаць перавоз і збіраць вашых песень лісткі. Прысвячаецца Дануце Бичель. Змые пыл жыватворным напоіць, ажыве, расцвіце, усміхнецца. Неспадзеўкі раскажа пра тое, што драмала і ў думках, і ў сэрцы. Прынясе цёплым ветрам здалёку з ператканых праменямі даляў, буслянятак няўрымслівых клёкат, перазвоны крынічных крышталяў, шапаценне вярбы, плёскат хвалі, шолах лос, асакі і чароту. І трывогі аціхлі, апалі разам з рэхам апошніх грымотаў. Праспявае зусім нечаканым дзень будзённы, як свята расквеціць. І зашэрхнуць, загояцца раны. І не будзе ўжо болю на свеце, страт, нападаў, гвалтаў і боек, ганьбы нават нязначных падманаў. Непрыкметна пасохне благое. І ачнецца амаль беззаганны ціхі вечар пасля навальніцы над табой, над дарогай, над краем. Недзе чуў пра такое, як сніцца. Што ж бывае. Чацвёрты дзень не заціхае вецер, і мчыць наўскач, шукаючы ахвяры. Ад стомы курчацца і скардзяцца, як дзеці, бяроз пасечаныя твары. І дзень сышоў, і безліч хмар сплыла, на люстры неба ластавак пункціры. А дрэвы гнуцца, і канца няма ад вечнай песні на журботнай ліры. Змагацца дужаму, перамагчы адным ударам, і пасля, магчыма, стаць песняй гучнай у свой час. А выстаяць пад ветрам, уначы выглядваць золак прагнымі вачыма, прамень якога назаўсёды згас. Прысвячаецца Алесю Бакачу. Эпіграф. У нячуты павер запавет, полюбі непазнаную мэту. Алесь Разанаў. За пасмам бору ужо за даляглядам, па лапінах іржышча, па раллі, калі і кім пасеяна прынада, чые зярняты рунню узышлі. Не быў ніколі там,
а мусіць і не буду, што не сабраць, а дзей не дайсці. Сплываюць дні без нашага прысуду у хуткаплынным ручаі жыцці. Няўмольны час гадзіну за гадзінай зрывае з дрэва існасці тваёй. І толькі хмар і ветру безупынны праход, пралёт і свіст над галавой. А там такая позняя ўжо восень, што лістапад, яе апошні сын, ужо і промня цёплага не просіць для схаладалых голых арабін. І гнецца вецце, і парывам новым страсая гронкі, бы жывую кроў на незаменную нічым аснову халоднай гліны мокрых верасоў. А ўжо і прыцемкі наканавана, і цемра цяжкая лягла на ўсё. А заўтра сонцам мо спавіты ранак, такі, які адзін за ўсё жыццё, каб нехта ўбачыў слаўны міг удачы, не слотай змучаны здранцвелы лог, а рай зямны для ўсіх, і не іначай, куды я за жыццё дайсці не змог. Лісця гурбы падае, падае, завяршаецца цыкл. Цівіллю пахне, як здрадаю, глухне ветру язык. Крок міжвольна тут замарудзіш, а думкі хутчэй, хутчэй, не заўважаеце, людзі, і што вам подых начэй? Млечны шлях зіхаціць рассыпае зорны пыл, яшчэ, і голля без вас адмірае, і мроева колеры тчэ. Трыпціх паэту. Частка першая. Чужое сваё. Эпіграф. Ой, не век жа свечцы тонкай зіхацець, гарэці, да гарыць яна і знікне, як і ўсё на свеце. Максім Богданович, Ян і маці. Повесь спрадвечная, маці і Ян, страх за дзіцяці жыццё. Душа не паспела набраць заган, а цела брыдзе у небыццё. Ці ж не рабіла ўсё, што магла, ці шкадавала сябе, горам стужэла мая сляза, воскам па свечцы плыве. Ці ж не жадаў я долі ўсім лепшай і сонечных дзён. Нячутна ўваходзіць у хату Максім, нябачны, бо дух не ведзён. Маці над Янам, а побач ён, воблік з пячаццю бяды. Дзень прадапошні кіруе на скон. Шкада маладыя гады. Катарга вечная, болем чужым спальваць на попел сябе. Ды недарма нараклі, Максім той, што звыш сілы нясе. Доля дарогу з пустым перайшла і адышла назусім. Стосік паперы, пяро як страла, ясны апошні Максім. Трыпціх паэту. Частка другая. Дуб і бяроза. Эпіграф. Эй, пойду ж я по вуліцы, у тое поле за аколіцу, то не траўка павяліка расплятаецца, наша верная каханніца канчаецца. Максім Богданович, Максім і Магдалена. Лёс разлучыў, руку прыклалі людзі.
Клины сталёвыя, забітыя ў распіл, адкрасаваўся, нашым будзе, дабрацца б толькі да халодных жыл. Заводзь наўскос, грызі надзейным джалам, увішнай, як пчала, бензапілы. Вядзі кругом, лічы, што метр без мала не абхапіць, дык пакрысе бяры. І ў схрыпу скрып, ламаецца жывое, і рэхам на удар азваўся дол. Крамянасць рук галін патрушчыць зброя бездапаможнымі абломкамі вакол. Перамаглі, напружвай шыю, карак, і ты, рахманы конь, і ты, ліхі вазак. Тралюй, бульдазерыст, на радасць піваварам, магутны труп, пад жарты разявак. Для нейкае карчомкі будуць лавы, для бара млын, стылізаваны ў слон, і задаволена размесціцца кліент рухавы, авея дух фальклорны інтэлект персон. Яе пакінулі. Цяпер навідавоку аголена істотаю адна, у нудны дождж, у мроістую спёку, да прыцемак праз цемру да відна. Прымчыцца вецер, пасваволіць з голлем, і, разагнаўшы пастушковы дым, нібы жывы раптоўна заскуголіць і кіне ў адзіноце назусім. У засені душа так любай кроны прывыкла бавіць свой і май, і лістапад, пяшчотаю штодня настройваць ліст зялёны пад дабрадушны і спагадлівы пагляд, бясконца паўтараючы, дзе то званчэй, то глуха, прывычнае, знаёмае. Аднак жа навіна, бо ён з удзячнасцю таемнай слухае, бо сыпля гэты шэпт яму яна. Трыпціх паэту. Частка 3. Варта. Прысвячаецца Аляксею Беламу. Эпіграф. Усё лятуць і лятуць тыя коні, срэбнай збруяй далёка грымяць. Максім Богданович, пагоня. Праз пустэчы, хмызы, абыходзячы яр, зноў высільваем коней здарожаных. З набрынялых пакутлівым зарывам хмар вараннё пасланцом устрывожаным. Гэты раз не паспець, зняўся злодзей крымчак, зашпурнуўшы на стрэхі паходні. Над пажарышчам чорным скрываўлены знак. Маладзік, як паўмесяц усходні. Не паспець, бо ідзем ад заходняй мяжы, у нём не коней паілі надоячы. Зноў нахабны крыжак на пакутным крыжы распінае зямлю нашу кроячы. Як даўно ступаком не краналі раллі, адно зброю сціскаем упарта. Нам прытулак адно пры начлежным агні, наша доля заўсёдная варта. І сумуе сяліба, чакае сям'я, груша дзічка маркоціцца голлем, ды ў бясконцым чаканні, аднак спакваля забываюць здабыць чыкаў волі. Над аўчынамі пушчаў, над срэбрам вады, нерухомай у месячным зянні, ад пагоні ў пагоню ляцяць праз гады. З плоці плоть векавечныя здані. І не сціснуцца сэрцы, не пройме адчай, і не стомяцца верныя коні, бо за імі, прад імі
бацькоўскі наш край, і супынку няма для пагоні. Зноў у садзе сініц галасы, кожны ліст ювеліры чаканілі. Тым пунцовым мне плашч прыбяры, заўтра з дому іду на світанні. І да ночы мяне не чакай, дзень малы абысці ўсе разлогі. Парадзеў мой асінавы гай, сцеля хрусткую чырвань пад ногі. Россып верасу склаўшы з-за-рог, сінім полымем кліча здалёк. Як жа быльнік счарнеў, таварняк грукаціць перагоны глынае. Не магу іх пакінуць ніяк, хоць і ведаю, доўга чакаеш. Прысвячаецца Інесе Бутрым. Не пытай ты мяне, не пытай, нават позіркам крыху упартым. Хай адкажуць табе небакрай, казялец, што і ўвагі не варты, сіні бор і аблокі над ім нерухомыя ў жнівеньскай стоме. І лянотным дажджом залатым сонца бляск на звычайнай саломе. Я не першы палонны з людзей, што шукаюць сваю азярыну. Там, спатоліўшы смагу грудзей, не баішся ўжо нават загінуць, бо спазнаў, бо ступіла нага на ледзь бачную сцежку яднання. Небам сінім, бяздонным вада, дзе аблокі маўклівыя здані. Толькі вочы прыкрый, зварушы вастракрылую ластаўку памяць, і пачуеш, як шэпча ўначы плынь вады пад цяжкімі плытамі. І слабых, не шкадуючы ног, тым жа берагам, тым крутаярам зноў брыдзеш на прасткі без дарог з неабсяжным самнасам абшарам. Кроплі зор праз імжу, то ярчэюць, то знікнуць гатовы. Не трывож, не пытай, што скажу, выцвітаюць будзённыя словы. Прысвячаецца Інесе Бутрым. Чысты кобальт прамытага неба, трое сутак ішлі ўжо дажджы. Гоніць, пазбыцца, знаць трэба, друз аблокаў да нейкай мяжы. І табе было неяк маркотна, усё кратком паглядала ў акно, след на шыбе ад кроплі самотнай, так знікомы, прапаў, заплыло. А скажу я табе, не аднойчы яшчэ будзе прычына тузе. Хмар прыгнаў буйны вецер малойча, зноў ім жыць і гняце пакрысе. Дык бяром хоць на сёння з сабой гэты белы на сінім прыбой. Чым жа свеціш, пажоўклае лісце? Раз'яснеў змрачнаваты пакой. Мы маўчым. Гук адзін будзе лішні. Твары нашы палоніць спакой. Гэта водбліск зляцеўшых паводак, майскіх раніц бясконцы працяг залаціцца, прыспела нагода з сарамлівасцю ў шэрых вачах. Што сплыло пад чароўнаю смешкай, тое ў сэрцах стамлёных баліць. Колькі б крокаў яшчэ па тых сцежках ці без сцежак дарог пахадзіць. Неба сіняга ветрась на пяты, а па ім залатыя зярняты. Прысвячаецца Людміле Пятруль. Досвідкі ціхія, досвідкі ясныя, песня прасторы без слоў. Тыя сустрэчы вясёлыя, частыя, чым жа хвалюеце зноў?
Ветер прыціх немаўлём супакоеным, маці заранка ўсю чуласць яму. Што ж я ў жыцці часам нечым раздвоены тут, усё цалкам прыму. Шолахі дрэмлюць, ліст не зварушыцца ў шчытных абдымках расы. Слухаеш нечым таемным узрушаны птушак нясмелых яшчэ галасы. Дзень будзе доўгім, стамляюча гучным, пройдзе наскрозь праз цябе. Будзе няўтульна, мой нязручны груз гэтай раз пападзе. Вспомніш апалены крыўдай ці здрадаю, неразуменнем намераў тваіх, гэты пачатак бясхмарны і радасны, свежасцю поўны ўздых. І непаўторнаму зноў паўтарыцца воблікам новым колішніх з'яў, з пальцаў раскрытых зляцела сініца. Хто ж непаседу і як пераняў? А ці была яна? Мо падалося, сумна паклікаў жораў з імжы, лета забраўшы, страсаючы восень шэрым пяром на дарог віражы. Досведкі чыстыя, золакі ясныя, рэха і явы і сноў. Ці не расстаўся я з вамі заўчасна? Што ж так чаруеце зноў? Астры, дзеці восені любай, спадарожніцы явы і сноў. Холад дзёрзка і шчытна на губы пульсаваць падштурхоўвае кроў. Все жыццёвыя колкасці спрэчак у бяздонную прорву апалі. Вашы усмешкі апошняй сустрэчы белай пенай на хвалі, што нясе праз каменне на строму. Вы усім, вы нікому. Пад няўмольным мароза ножом рот увесь ваш знянацку загіне. Сэрца чуе, сумуе цішком. Неба зорыцца, строміцца, стыне. Ох, засцілае туманам, хоць плач, кладкі, алешнік, атаву аселіцы. Нібы горла прачысціў пугач, а рагатнуць не асмеліцца. На той бок не пайду ні за што, нават птушка твая не ўпросіць. Адбалела, як смага прайшло, засталася шчарсвелая восень. А любіў, брыдучы басанож па імхах, выхваляць твае вочы. І не іначай за гэта ўсю ноч той вушасты за рэчкай рагоча. Уха-ха! Прыгажось перахвальваў, хараства не знайшоўшы ні каліва. Дужы вечар ночы чакае, песні явы, сноў чыстых. Прыпыніўся, маўчыць прамяністы, і усмешка па твары блукае. Дзікі голуб, тонкі пярсцёнак, знік у кроне ліловай акацыі, і пара першай зорцы займацца там, на небе зялёным. То яна, цёплы подых і крокі. Вот свет захаду комін пакінуў, цені ніцма на сцежку, на гліну. Яркі след, самалёт адзінокі забірае вышэй і вышэй, кропляй, кропкай знікае з вачэй. Жартаўлівая селяніяда. Мяне ужо не будзе, а гэты месяц, святлом наліты, як болем, узыдзе нячутна над чорным лесам, плысці паважна над полем. Над перапёлачкай плакаць даволі, ножкі застудзіш па росах. Ох, доля, доля, матухна доля ціхагалосых і босых.
І неўзабаве над нашым садам па верхавінах прыгнутых вішань, чарэшань, бляскам, прынадай селеніяннай атруты. Такі знаёмы ці не з калыскі, ночкай санлівай над домам, недасягальна далёкі і блізкі, нічый і ўсім і нікому. Лічутна шчыра кляў яго злодзей, выплыў за хмар нечакана. Дзяўчо дакарала: што ж позна ўзыходзіш, а твар хаваеш так рана. Які ўжо раз безнадзейна спытаю: сустрэча з любым ці будзе? А ты усё бокам, бы хата з краю. О, нават месяц, як людзі. Што ж, дзякуй, месячык, от давялося яшчэ раз поўней сагрэцца, перагарнуўшы ў памяці штосьці, як прахалоду на сэрца. Альфе, частка першая. Эпіграф. Не чакалі, узнікла сама, з непазбежнасцю зруху і збегу. Аз есм альфа, было нездарма надышло і омега. Алесь Разанаў, омега. Я цябе не прыдумаў, знайшоў. Існуеш, нібы міф старажытны, сонны вецер адніў і бароў, песціць нехаця вобраз блакітны. Не прыкласці далонь да шчакі, не адчуць дугі броў бездакорных. Бачыць цьмяна, як быццам вякі засланяюць твой твар непаўторны. Я цябе не ўявіў, а сустрэў выпадкова, ішла бесклапотна. Зноў лістота страсаецца з дрэў пастарэлых нагод незваротны. Мы ж стареем цяпер удвая, кожны год, як два нашых асобных. Назапашваем дзён спакваля, а спажытак да каліва спробны. Цёмны твар, неакрэслены ўзрост, цяжкі погляд, няўдзячны занятак, спадарожнік няпрошаны, лёс крок у крок і цікуе зацята. Адступіцца, забыць, ці ж змагу, ні на крок не адступіцца памяць. Таямніца амаль на бягу, таямніц усё болей за намі. Альфе, частка другая. Ды не прыходзяць словы тыя, каб свята, што калісь было, аформіць у радкі літыя, у пачуццёвае святло, калі жаданае так блізка на ўзмах працягнутай рукі. І гоніць ветрагон вятрыска па целу вольнай ракі пяшчотнасць хвалі у перамешкі з мігценнем сонечнай лускі, адбіткам ліпеньскай усмешкі на перамытыя пяскі. Не, вільгаццю ад хвалі шэрай праймае цела да касцей, і ўжо памёр парыў намерам няздзейсненым у сне падзей. А за спіной на кіламетры лазняк глухі вакол прадоў. І глухня на апошніх метрах уся праўда найшчырэйшых слоў. Ці ж варт імклівых дзён абліччы лагодзіць кветкамі надзей? О, той блакіт, што вечна кліча, на крок бліжэй, яшчэ бліжэй. Альфе, частка трэцяя. Романс. Эпіграф. Зорка Венера узышла над зямлёю. Максим Богданович, романс. Лютаўскі вечар, апрануты ў шэрань, імглістасць сцюдзённая слаба падсвечана, пуста ў нябёсах, і толькі Венера хоча ў мяне запытацца аб нечым. Промнем празрыстым, позіркам ясным шле мне прывет і адказу чакае. Ці не зліняла мне неба заўчасна,
ці ж углядаюся, зорку шукаю. Час вельмі хуткі, і фарбы ліняюць, шмат што прымаем, як па інерцыі. Зрок прытамляе прастора без краю, 100 гадоў асядае на сэрцы. Ды не старэем сардэчнымі ранамі, тая ж надзея, жаданні, ўсё тыя ж. Всё по-дзіцячаму мы закаханыя, і па-даросламу строга чужыя. Вечар глыбее, лютаўскай ноччу зор не прыбудзе прыхованых шэранню. Толькі ні зрокам, ні думкай не збочу, каб не расстацца з ёю, з Венераю. Эпіграф. Вачам заплюшчаным адкрылася новая даль смяротная, а вушам арганы, і ўбачыў я дубровы для каралеўскіх паляванняў і дарогі закаханым. Константы Ільдефанс Галчынскі, Анінскія ночы. Вераснёўская ноч, цыклапічны арган, шум глухі, звон высокі і чысты. Канцэнтруецца думка, нібы на таран. Метэор не спыніўся, не выстыў, і, праводзячы зрокам той страшны палёт, ніадкуль у нікуды, заўсёды халадзееш на момант. Мо і мяне ў карагод, просто так, з непазбежнай нагоды. О, дарма паспрачайся, абстрактны балід, вось з рэальна існуючым зараз. Шелест лісця, пах яблык і рэзка наўскід кажана траекторыя. Мара, бо не можаш істота жывая, як ён, свой маршрут так пракласці дакладна, а вакол з немагчыма магчымых старон і харал, і ноктюрн, і токката. І твой голас найхуткі, нібыта страла, дотык пальцаў бясконца знаёмы, і прадонне вачэй з пералівам святла і адбіткам шчаслівае стомы. Дык трываць мем, як сад, да чарговай вясны, каб запасці ў паўсон белапенны. Вечны міцар, ледзь бачны, складаны, двайны, у сваім старажоўстве нязменным. Вечар заінелы з лёгкасцю зайздроснай, сцеля кампануе ценяў сілуэт дрэў, фігур, таксі, паслужлівых кіёскаў, што заняты колькасцю планавых манет. Моўчкі побач крочу думкамі цвярозы. Моўчкі я цікую, як глядзяць услед. У лагу далёкім амярцвелі лозы, па-за зімку чыстым двойчы воўчы след. А табе да твару шапачка-кубанка, і каўнер так слаўна да шчакі прынік. У чарнаце над намі ў нетаропкім танга дробны снег і вузкі мутны маладзік. Я не стаў разважны, я не стаў цвярозы, летам або ўзімку ўсё той самы хмель. У лагу без назвы гнуткія бярозы, ды буянству думак белая пасцель. І шчыруе горад перманентным святам, не спяшае гучнасць замяніць на сон. Светлафор нястомны, і мігціць заўзята на карніз пасланы пульсаваць неон. Толькі снег, белы снег, мокры снег, а цябе ўсё няма і няма.
Прыпынілі хвіліны свой бег, забарона на гучнасць прыйшла. Белых клавішаў сціснуты рад, чорных рэдка расстаўлены строй. Ты кране з іх любы наўздагад толькі шэпт. Гэта снег за сцяной. Толькі б ты дачакацца ім рук, тыя пальцы адчуць над сабой, хай ажывяць абноўлены гук феерверкам над кожнай струной, рэхам чыстым ад мутных акон да магніту нібы, да яе вадаспадам за той рубікон, што праз мора чакання плыве. Каб не слоў забыцця акіян ветрам, хваляй, жаданнем маім. Непатрэбны мне сёння падман, белы снег. Гэты шэпт ні аб чым. Этюд. Дужэе ультрамарын за адпацелым акном у зблытанай сетцы галін, звязанай вялым святлом. Памяць, які ўжо час пальчаткай з драбніцай шкла, гоман бяседы прыгас, яна нечакана ўвайшла. Ты акалічнасці збег, душы нястрымны парыў, сіні з-за рамамі снег, проба звяна на разрыў. Ды не заўважыў ніхто, а ўжо адчуць і не змог, як ветрам вясновым прайшло па лютаўскай скуры дарог, як промня наставіў лязо гарачага лета пульсар, каб схамянуўся яго перанапружаны твар. Ды не заўважыў ніхто, бачыць жа ўсё навылёт, як пульсавала жыццё праз макіяжу налёт. Зноў стаў звычайным пакой, і сутыкаліся зноў шпількі гамонкі пустой на скрыжаваннях размоў. Дзве пары розных вачэй, а далягляд ім адзін. І ўсё хутчэй і хутчэй віруе кола хвілін. Ціха спыніся і стой побач з жаданнем маім. Цёмны тытунны настой, смутак празрысты зусім. Маладзік нечакана прыемным пытаннем бездакорна з лімоннага выдзьмуты шкла. А чалом ты нарэшце прыйшла, каб абняць і шапнуць аб расстанні. Сарамлівай усмешкай прытомлены захад праз апошні сутоння прастор, змаладзелыя кроплі старэючых зор на халоднай мазаіцы дахаў. Вокны насцеж знаёмыя песні, і прыйдзі, і чакаю даўно, з цёплым ветрам на мяккае ночы б крыло асядаюць, каб плыць пад нябессем. Адыходжу, праз тыдзень чакай навальніцы і летняга грому. Сонца звонкі злітак, першы пыл дарогі, бляск несамавіты з імпульсам трывогі, бы зялёным пылам цягне па абочынах. Толькі радасць міма, быццам бы сурочана, быццам не патрэбен красавіцкі вечар з галубамі ў небе, новая сустрэча, купал так знаёмы той бясконцы сіні, што не меў аб'ёму і не ведаў ліній, і матыў далёкі і амаль нячутны, як прызыўны вокліч, як адказ пакутны. Што ж гібець у скрусе, лічачы няўдачы, адбылося, мусіць, і не перайначыць. Што лічыў сустрэчай, стала развітаннем. І канае вечар, а ці будзе ранне. Млява шэпчуць стамлёныя губы,
Лісце скаргу бясконца вядзе у чаканні бяды або згубы. Навальніца ідзе, адарвеся ад роднай галіны, і выгнанне, жабрацтва і смерць, гоман дробны, глухі, беззупынны. Што ж цяпер? Што ж цяпер? Сіне-белым ускінецца ў хмарах, траціш слых і цямнее ў вачах, бо зарніцай біблейскіх пажараў працінае знямелы абсяг. А ў тунэлі начнога маўчання занясе, паўтараючы зноў то азёрна-аерную тванню, то жывіцай прагрэтых лясоў. Што ж цяпер? Пад нажамі маланак кіламетры распятай зямлі, у надзеі, жаданні спантанным, каб дажджы стараной не прайшлі. Ну а мне тэлефон не пакліча, ліпне парнасць на рукі і твар, і дрыжыць на суцэльнасць разлічаны, на фрагменты рвецца абшар, то губляюць камлі мае дрэвы, то між хмарамі кроны нясе. І грыміць на паўтор перапевам, што нядбайны я страціў цябе. Прилятала прыцемкам птушка, а якая ніхто не пазнаў. Вецер нават лістка не кранаў, сарамліва галінка і нягушкаў зухаватасць, сумеўшыся, траціў, як на дрэва садзілася тое. Пер'е мела яна залатое і блакітныя вочы дзіцяці. І знікала на чорным фоне, як сланечнік знікае ў сутонне. А пражытых гадоў і хвілін, што шапталі аб казачным нечым, цэлы сноп каласоў, як адзін. Непаўторнасць жаданай сустрэчы.